100 пациентов Гродзенской областной клиничной больницы прошли обследование у сомнологичной лаборатории. Тут с допомогой специальной программы и сучасного абсталявання врачи доведываются о проблемах, которые сопровождают пациентов подчас сну и об их бессоннице. В Беларуси працуют только 2 такие лаборатории. Ольга Капкович доведалась, как спят гродзенцы под пильным контролем медиков. Сомнолагічная лабараторія, па сутнасці, аднамесная палата, у якой храпун праводзіць лекавую ноч. Бо менавіта так, падчас сну і з дапамогай спецыяльнага абсталявання можна выявіць синдром ночного апноэ. Позволяет выявить фазы сна, их нарушение, в первую очередь нарушение обструктивного или центрального генеза апноэ, снижение сатурации, нарушение других функций, которые во сне. Храп толькі адзін з сімптомаў. Калі для родных гэта непрыемны спадарожнік начнога адпачынку, то для хворага рэальная рызыка памерці ў сне ці стаць інвалідам. Медыкі сведчаць, у параўнанні са звычайнымі людзьмі інфаркт у храпуноў здараецца ў 5 разоў часцей, а инсульт у 3 разы. И после 4 полноценных вдохов у него происходит опять эпизод обструкции. Доказано именно, что у пациентов с тяжелым синдромом сонного апноэ в течение 8 лет у 38% пациентов происходит какое-либо сердечно-сосудистое осложнение в виде инфаркта, инсульта, внезапной коронарной смерти и так далее. Про ўсё іншае, што правакуе ці спадарожнічае храпу ці апноэ, могуць падрабязна расказаць урачы сомнолагічнай лабараторыі. Дарэчы, сёння праблемамі сну у Беларусі займаюцца толькі 2 лабараторыі. Гродзенская стала другой у краіне і была адчынена на базе абласной больницы. Грошы для набыцця імпартнага абсталявання выдаткавалі з рэгіянальнага бюджэту. Адпаведна, на дапамогу сюды звяртаюцца жыхары з усёй Гродзеншчыны. 100 пацыентаў сомнолагічнай лабараторыі ўжо развіталіся з праблемамі бяссонніцы. І, як запэўнілі спецыялісты, тэхнічнае насычэнне установы аховы здароўя будзе працягнута.